голас паклікання. Гісторыі людзей, якія адказалі так на голас Пана Бога. Хто з вас у жыцці першым зарыентаваўся, хто ёсць найважнейшым? Хто гэта быў увогуле? Ну, кожнага было по-свойму, цяжка сказаць. Але па парадку. Тут старэйшы, тут маладзейшы. Так. 12 год паміж вамі. Так. Добра. Это каб увесці нашых гледачоў у курс справы, што ў нас тут адбываецца. Адбываецца ў нас тое, што сёння ў нас на праграме «Голас паклікання» незвычайная сітуацыя. У нас две асобы адначасова, і яны адзін аднаму брат і сестра. Брат і сестра не ў сэнсе такім агульначалавечым, як я вам брат і сестра, а сапраўдныя родныя брат і сестра. Таму вырашылі аб'яднаць гэтую праграму. Хацелі запісаць две, а вырашылі ўсё ж такі, што няхай будзе адна, заадно такую злажу вам, как это перекрестный допрос. Бо разумею, што агульныя ўспаміны у вас ёсць. Конечно. Добра. Тады едзем у дзяцінства адразу, не адкладаючы, а потым дзе-нибудь разойдёмся. Дзяцінства прашло ваше у... Геранёнах. Геранёнах. А у вас? Таксама. Так, прайшло дзяцінства ў Геранёнах у каталіцкай сям'і. Так. А вас там было не два. Так, нас 4. Вы нумар першы, вы нумар трэці. Ще ёсць Сергей, старэйшы брат, і малодшы брат Віктор. Калі, напрыклад, сказаць вам, а якім было ваше дзяцінства і якім быў ён, ці яна у дзяцінстве? Володя быў вельмі паслухмяны, адказны і працавіты. Так. А яна? Для мяне гэта была старэйшая сястра ў першую чаргу, которая была, як мы так трошки смяёмся часамі паміж намі братамі, аўтарытэтам для нас у розных сферах, так, і так, ну, старэйшая сястра, так, которая засталася старэйшай сястрой да сённяшняга дня. Сястра Людміла, у вас 3 брата, усе малодшыя за вас. Гэта пяшчотнае пачуццё 3 брата малодшых? Вы памятаеце яго? Памятаю, асабліва, можа, найбольш такі пяшчотны, то да малодшага брата, бо ён нарадзіўся у нас 17 гадоў розніцы, і вось ён быў такім маленькім, харошенькім, доўгачаканым, можа, доўгачаканым. Такая неспадзянка, але неспадзяваная, але такая, ну, найпрыгажэйшая неспадзянка пасля. А калі он з'явіўся той маладзейшы, не гэты маладзейшы, а яшчэ той маладзейшы, усе былі ў шоку і ніхто гэтага не хацеў? Я пытаюся, бо ў мяне такая сітуацыя ў сям'і была, і мне вельмі цікава, як гэта ў іншых. Ну, у мяне ніхто не пытаўся, толькі памятаю факт, як вось мы чакалі нараджэння, і я тады нават не задумаўся, што можа быць якся інакш, што я магу не хацець, можна сказаць так. І, ну, у нас былі розныя адносіны ў дзяцінстве з братам, з Віктарам, але цяпер вельмі добрыя, і гэта сапраўды, як Люда ўжо сказала, што гэта такое благаслаўленне для сям'і. Як успамінаю братоў, то яны былі, вось успамінаю іх такімі якімі-то добрымі, працавітымі. З імі не было праблем такіх, вось, які былі малодшыя, як былі маленькія, з імі ніколі не было такіх большых праблем. Яны слухалі, можа, Сергей быў трошкі такі больш рухлівы, больш цікавы, жыцця, каб паляцець да суседзей, але так агульна, так не было добра з імі быць старэйшай сястрой. А іх на вас пакідалі? Пакідалі. Вось тут некаторыя, як не даглядзела, некаторыя шрамы да сих пор ёсць. О, раскажыце гэтую гісторыю, на які шрам глядзець? Там аднойчы Володя ў машынку гуляў, і так гуляў, што так на гэту машынку і упаў, вось там ёсць памятка. Гэта не нешта як у Гаррі Поттера, просто банальна Володя іграў у машынку? Так. Понятно. Дзяцінства ў Геранёнах, гэта было дзяцінства аформленае ў вясковыя колеры, так? Так. Раскажыце пра яго, якое яно было?
Працавітая. Працавітая. В першую чаргу працавітая. Было вельмі шмат працы і працягу года, і летам таксама. Гэта у нас была невялікае гаспадарства, бацькі працавалі, але трэба было таксама, каб так сям'я годна была, 4 дзяцей жыла, то яшчэ была гаспадарка такая невялікая, і гэта вымагала вельмі шмат часу. Таму все лета, в прынцыпе, было такое: цесці гарод, сад, каровы, сена, салома, вось такое. Ну, гэта было вельмі шмат працы. Але ў гэтым усім таксама мы, як дзеці, там шукалі таксама часу, каб пагуляць, зрабіць хутчэй працу, каб потым пайсці пагуляць. А якія абавязкі былі вось у вас, сестра? У меня былі абавязкі, які там кухня, трошкі дапамагчы гатаваць, агарод. Я вельмі любіла палоць агарод, вельмі любіла, толькі не кветкі. Бо кветак перад хатай наша хата насупраць касцёла. І заўсёды мама любіла кветкі, і перад хатай было вельмі шмат кветак. Не абарачвайтесь, там они ёсць. Клумбаў. Ну, гэта было балюча, але прыгожа. Бо перад касцёлам трэба, каб было прыгожа, але палоць трэба было шмат. А вельмі любіла вось агурочкі, цыбулька. Гэта мой было і сеном вельмі любіла працаваць. Я не любіў палоць, але прыходзілася. Кветкі таксама? І была нейкая мужчынская праца? Прыходзілася ўсім, бо Люда выйшла потым ужо з дому, пайшла вучыцца, потым ужо пайшла ў кляштар, то мы засталіся адны, таму яна кажа, што так добра нас спамінае, бо шмат чаго не бачыла. Шмат чаго не бачыла. Я вось такі цяпер вось гляджу на дзетак цяперашніх і разумею, што ён, напрыклад, пайшоў на трэніроўку і вярнуўся замучаны, бо трэба адпачыць. То я ўспамінаю маіх братоў, калі там былі, кажды меў свае абавязкі, яшчэ добра вучыліся, мама там пільнавала вучобы, каб кажды з нас хатняе заданне было зроблена, то каб адпачыць, то браты ішлі на стадыён, футбол пагуляць. Гэта пасля абавязку. І так цяпер вось зусім інакш выхоўваюцца дзеці. А што вы рабілі, сестра, каб адпачыць? Любіла чытаць, з сяброўкамі гуляла. На дыскатэку хадзіла. Ой, дыскатэку. На дыскатэку? На дыскатэку хадзіла. Не веру. Чаму? Я не ведаю. Чаму не? У вёсцы былі такія дыскатэкі, а яшчэ ў суседніх вёсках. Там яшчэ цікавей. А у вас што з дыскатэкамі? Таксама былі. У нас былі за майго часу ў школе, калі мы былі старэйшыя класы, хадзілі, то ў нас былі такія вечары, так званыя, вечар у школе. І там была якаясь з якойсь нагоды праграма, такая афіцыйная, і потым дыскатэка ў школе. І мы найчасцей любілі вось гэтыя вечары ў школе. Але потым часамі яшчэ хадзілі таксама наш мясцовы клуб на дыскатэку, але гэта ўжо такі ўспаміны менш, там іх было, ну, прынамсі ў маім выпадку і майго асяроддзя. У той клуб. Каталіцтва не з'яўляецца знянацку. Яно недзе вырошчваецца. Раскажыце, калі ласка, пра каталіцкія карані ў вашай сям'і. О, то там сапраўды карані. Там карані. І з боку мамы, з боку таты мы паходзім з каталіцкай сям'і, каталіцкія карані і, ну, і в прынцыпе выхоўваліся ў каталіцкіх традыцыях ад самага дзяцінства. Для нас гэта было натуральна, ўжо потым мы іх адрасталі, усведамлялі сабе пэўныя справы, што не ва ўсіх так аказваецца. Ёсць вось гэта і з традыцыі звязаныя з Божым нараджэннем, і з Пасхай. Ну, такія розныя. Маё дзяцінства гэта таксама адраджэнне парафіі. Адраджэнне парафіі ў Геранёнах. Это вось калі парафія пачала жыць. Прыехалі яшчэ, так можа, тут пры гэтай нагодзе можам згадаць ужо святароў, которые такія важныя былі для нас. Першым такім гэта быў отец Капуцын, з Ліпнішкаў даязджаў, отец Кшыштаф Грошык. Так, ён в сандалях такі хадзіў, з барадой заўсёды, ён яшчэ жыве, дзякуй Богу, у Любліне цяпер. Мы маем такую сувязь трошкі нават. Добрыя, так, адносіны. Чым ён захапляў? Акрамя барады і сандалей. Гэта быў такі першы айцец, святар, которого вось мы пазналі. Я тады яшчэ пры ім стаў міністрантам, памятаю, мы яго так ласкава называлі ойчанька ўсе. Ойчанька, і шасці пыталіся, это ойчанька. Ён застаўся до нас до сённяшняга дня, ойчанька. І ён захапляў сваю радасць. Я памятаю яго заўсёды такім радасным, вось радасным. Ён меў глыбіню, такую духоўную глыбіню і радасць. Вось быў такі радасны, заўсёды смяяўся.
Памятаю одну гісторыю, я вяртаўся са школы, ён мяне паклікаў, так каля касцёла стаяў, мяне паклікаў, і я падышоў, ён мяне пытаецца, я там маленькі быў, не, на першы клас, можа, ён пытаецца: Володя, колькі ёсць багоў? Я так думаю, ну, здаецца, адзін, але думаю, як тут ойчанька пытаецца, то я так само, як дзіця засумняваўся, то кажу 2, ад того моманту ўжо ведаю, колькі. І што было за адказ? Нічога, ён папросту мне сказаў, растлумачыў і ўсё. Володі іх 2. Не, такое з любов'ю было. Это так Володя ўспамінае айца Кшыштафа. Я ўспамінаю, ён мне быў першым катэхетам. Я яшчэ нарадзілася і жыла ў часе камуністычным. Бацькі затрошчыліся, каб мы ўсе, асабліва я і мой брат пасля мяне былі ахрышчаныя. Мама мяне вучыла да першай камуніі, мама яшчэ. І то і было не ў нашай парафіі, а мы ехалі ў іўскую парафію, і то так трошкі ў таямніцы. Сукеначку, ці там, можа, сукенку то, можа, уже адзявала у хаце, але там банцікі, ці там штосьці так у таямніцы, мама нават, можа, ну, не успамінаю, што, можа, ці не ў машыне, мне вось так яшчэ вяночак адзявалі. Вось гэта быў такі першыя пачаткі такой духоўнасці ад бацькоў, у маім выпадку. Вось па-польску вучыла, быў такі катэхізм, дзе я ўсё па-польску вучыла, усе навучылася ўсяго. Не ведаю, чаго вучыла, але на памяць ведала ўсё. Так, бацькі дбалі. Хто кантраляваў? Хто быў такім жорсткім кантралёрам? Тут мама больш. Мама больш пільнавала. А бабулі, дзядулі? Былі, але бацькі ў нас адыгралі вельмі важны. Бацькі. Бабулі, дзядулі былі. Можа, дзядуляў мы не ведаем. Я памятаю толькі одну бабулю ўжо таксама. Я памятаю 2 бабулі, але што датычыцца рэлігійнага жыцця, ну, то бацькі. Бацькі, мама... Такі відавочны прыклад іх практыкі веры, малітвы, што ўсё было... Штонядзельная эўхарыстыя, гэта было перш за ўсё. Як толькі маглі, то... Не ведаю, як у цябе, але ў маім дзяцінстве у нас ужо сямейнай малітвы такой дома як бы не было, але мама заўсёды перад сном прыпамінала, каб памаліліся, каб пацеры згаварылі. Супольнай не было. Так. Была пры якіх нагодах. Перагранацыя абраза там па геранёнах, ці святы, ці штосьці вось такое асабліва адбывалася, гэта была супольная малітва. Больш это было звязана з касцёлам. Касцёлам і малітва і супольнасці касцёла. А мы выраслі ў цені касцёла, бо мы, так складваецца, што наш дом, вось бацькоўскі, то ён праз дарогу касцёл, мы ў цені касцёла. Так, цяпер так. Хтосьці жыве ў гэтым доме цяпер? Так, там жыве тата, бо мама наша ўжо святой памяці 11-й год, як адышла да майца. А там тата і малодшы брат са сваёй сям'ёй, з Аняй і з 3 дзецьмі. Наша мама была такая адказная, напрыклад, як быў хрост, першая камунія, то мела такія абразікі, і там заўсёды было напісана, калі хто з нас быў першай камуніі, калі быў хрост дзяцей, першая камунія, і вось таму нам гэта было так жагчэй, маючы абразік, што вось у мяне была першая камунія, у мяне быў хрост, вось гэта мама гэтага пільнавала, і гэта вось было так важна. Я узгадаў пра адраджэнне парафіі, бо мы ўспаміналі Кшыштафа, але потым вось пасля яго ўжо суботнік пачаў даязджаць отец Францішак, ужо наш хрыстусовец, ужо цяпер мой сабрат, і ён мне ўдзяляў першую святую споведь, першую святую камунію, ён даязджаў суботнік, гэта вось такі вельмі таксама добры такі прыклад быў, а потым ужо ксёндз Рычард Чайка святой памяці, так хутка адышоў раптоўна з 2 гады назад, не цэлых 2 гады, больш года таму назад памёр, ужо ў Польшчы будучы, служачы, і ён ужо прыехаў да нас на пастаянна. Ён праз год быў вікарым у Іўі. Я памятаю, быў малым хлопцом, як мы яго сустракалі, яго ўжо перавялі да нас у Геранёны, на пробашча, ён прыехаў на пачатку вёскі, пад крыжам парафія сабралася, і мы яго вялі ўрачыста, была такая своеасаблівая прыміцыя. І такі вобраз дзяцінства, калі я быў ўжо міністрантам у закрыстыі мы стаім, а ён дае грошы касцельнаму, такі быў пан Ян, і кажа, бяжы ў магазин, купі шмат цукерак, бо я не ведаю, што столькі дзяцей будзе, кажу, мне толькі некалькі
у кішэнях. Вось, і той паляцеў, потым пасля ўжо частавалі цукеркамі пасля святай імшы. Там ось Рычард Чайка, это ўжо вось потым маё дзяцінства, таксама ўзрастання, такая вось вельмі важная асоба для нашай сям'і, і отец Францішак, і отец Рычард Чайка. Я гляджу на вас, калі вы ўзгадваеце гэтыя постаці святароў, і я бачу, як цёпла ў вашых вачах, і ў аднаго, і ў другога. Бо тут яшчэ далейшая гісторыя. Я, як адыходзіла ў кляштар, то маім пробашчам быў ксёндз святой памяці Рычард Чайка. А калі пайшла на першую парафію працаваць у Беларусі, як сястра, то маім першым пробашчам быў ксёндз Францішак. У суботніках. Так звязана. Так, бо ён просто 17 гадоў служыў у суботніках, і вось так потым яшчэ супрацоўнічала. Таму так цёпла. Якія яшчэ ўспаміны з дзяцінства выклікаюць цёплую усмешку? Калі так пра касцёл яшчэ, то сёстры таксама вялікую ролю адыгралі ў нашым. Ужо было адраджэнне парафіі, сёстры прыехалі і змяняліся там даволі хутка, але гэта заўсёды быў такі вось, вельмі важную ролю таксама ў маім падрыхтоўцы да сакраментаў, але такім жыцці потым. Вось шмат сясцёр таксама прайшло праз наш дом. Так. Быў такі час, што нават катэхеза была ў нас у доме. І мае сёстры гэту катэхезу вучылі мае сёстры місіянеркі Хрыста Валадара для палякаў-імігрантаў. Я тады глядзеў на гэта ўсё з такіх перспектыў маленькага хлопчыка, як там шмат людзей дома, там нешта двіж нейкі адбываецца, тут моладзь, тут сёстры, тут гітара, песні нейкія, вось такое было, памятаю. Это таксама, натуральна нешта было, тады яшчэ не было дзел пры парафіі, это ўсё толькі нараджалася. Адбудоўвалася, потым плебанія, месца для катэхезы. Там быў такі рух да сённяшняга часу у нашым доме бацькоў. Ці былі нейкія планы, звязаныя з будучыняй, якія не звязаны з касцёлам? Мары кімсьці стаць, іншым не тем, кім стаў. Такая ласка, это першае. Я сама па прафесіі бухгалтер. Скончыла ашмянскі тэхнікум, пазней паступіла ў Горкі, уже трошкі ў Горкі паступіла на завочна і уже працавала бухгалтарам на калбасным цаху. Мне вельмі дзіўна чуць гэта з вуснаў сястры. Таму вось планы былі другія, у жыцці былі другія планы. Але Бог, з якой-то такой вялікай любоўю паглядзеў на такую простую, звычайную дзяўчыну з Геранён. І гэта мне цяжка нават цяпер. Я ў гэтым годзе перажываю 25 гадоў жыцця законнага, манаскага, юбілей. 10 жніўня ў нашай у Геранёнах будзе урачыстая святая імша, каб так для парафіян аднавіць мае шлюбы законныя і падзякаваць Богу за дар паклікання. Miejcie открытое сердце на голос Божий. Pytajcie Бога на молитве, какое покликание Он вам подрыхтовал. А коли клича служить Ему, то с отвагой и любовью отчиняйте свое сердце. Служение монашеское может быть счастливым и радостным. Бог з такой любов'ю паглядзеў і датронуўся душы. І гэта такая таямніца, якая для мяне вось такая вялікая таямніца да сягодняшняга дня. Я ўжо ў Нямецчыне, бо працую цяпер у Нямецчыне, перажывала свой юбілей з маімі парафянамі там у Нямецчыне і рыхтавала, выбірала фотаздымкі на прэзентацыю пра маё жыццё і пакліканне. І ўжо была так уже позна, уже было амаль 11 вечара. І так успамінала ты мае 25 гадоў на фотаздымках там усё. І я так узрушылася да слёз. І табе говорю, Боже, якая я шчаслівая, якое я пражыла шчаслівае жыццё. І вось гэта я разумею, што чалавек пражыў 25 гадоў, як 3 дні, бо гэта фармацыя, праца ў Беларусі і праца ў Нямецчыне. 12 гадоў у Беларусі, 10 у Нямецчыне. І разумею, што вось гэтыя так званыя 3 дні, яны такія шчаслівыя. І, гэта таямніца. А як вас Бог з калбаснага заводу дастаў? Скажыце, што для гэтага спатрэбна? Я была заўсёды такой актыўнай моладдзю пры парафіі. Як толькі ў 91-м, годзе маглі мы спакойна, без перашкод хадзіць на катэхезу,
айцец Францішак пачаў першую катэхезу для моладзі, я тады ўжо была моладзь, я была заўсёды актыўна ўсюды. Прыязджала моладзь з Польшчы, пры парафіях у суботніках было сустрэча моладзі, былі такія рэкалекцыі ў Лаздунах, дзе там перажыла. Абразік распавядзі трошки. Перажыла, і нават дзесьці маю абразік. Сестра Людмила, ваш брат нешта там намекал на гісторыю з абразікам. Мы пра яе там не ўзгадалі, але давайте цяпер узгадаем, бо я прачытала, што на ім напісана. Но гісторыя гэтага абразіка вельмі даўняя, 94 год, 23.07.94 года. Была такая гісторыя, я была на рэкалекцыях для моладзі, і на гэтых рэкалекцыях аднаго вечара ксёндз запрасіў на такое набажэнства, каб аддаць сваё жыццё Езусу, ахвяраваць сваё жыццё Езусу. Вельмі хацела ахвяраваць, але там ішлі ўсе. Ішлі ўсе, а я так не люблю, як усе. Я люблю, калі вось так ад сэрца да сэрца, калі вось так вельмі інтымна. Ну і я пастанавіла, што я не пайду з усімі, не пайду з усім. На другі дзень усю ноч перажывала, чаму я не пайшла, я ж таксама хачу перажыць такое ахвяраванне жыцця Езуса. І на другі дзень святар кажа, што калі хтосьці яшчэ надумаўся, то будзе такая магчымасць сёння ўвечары. І ўвечары у нас было некалькі асобаў. І я не памятаю, што я напісала гэты абразік. Я яго ўбачыла ў сваім пакоі, калі рабіла ўжо парадкі, калі была першы год у кляштары. І вось тут было напісана, калі, у колькі гадзін, у якім касцёле я аддала сваё жыццё Езусу. І цяпер як тут не быць шчаслівай у жыцці законным, калі жыццё аддаеш, а Езус вось цяпер кажа... Як гэта захавалася? Як яно захавалася, гэтая маленечкая паперка? Не ведаю, гэта які-то цуд. Я нават сама, як у 99-м годзе яго адкрыла, як я прачытала, я нават не памятаю, што я гэта пісала. Але яно ёсць. Напісана двумя стрыжнямі. Духоўныя запіскі ў духоўных сваіх шытках, бо праз 20 гадоў это для нас будзе так важна, што мы тады перажывалі. А так можна так сказаць, што ўсё, што я тут напісала, цяпер падпісваюся пад гэтым. Як нават была у тэхнікуме вучылася, то ўсе ведалі, што я ў нядзелю іду ў касцёл. Мая сяброўка ішла ў царкву, а я ішла ў касцёл. Гэта было ў горках. Это было ў Ашмянах. Заўсёды была актыўная на ўсіх дыскатэках, але ў нядзелю я ішла ў касцёл. І гэта ўсе ведалі, нават так экзамены былі, то я ішла поўны кашалёк, бо ўсе ахвяры давалі, памаліся за мяне, і там дай. Вось там выцягваць моцна не трэба было, там я была блізка. Толькі ў які-то момант даканалася такая інтымная таямнічая сустрэча. Калі Бог мне паказаў, што вось не жыццё у сям'і, бо быў таксама хлапец, з якім досыць там сур'ёзна ўсё было. І вось на малітве, я памятаю, у нас у мяне ў пакоі была такая каплічка, фігурка Маці Божай. І калі я зразумела, што аднак жыццё сямейнае гэта не для мяне, вось тады пыталася, то што для мяне? Яна да гэтага часу не думала, была актыўная, блізкая, але не думала пра жыццё манаскае. Ну і вось тады так моцна я ўбачыла сёстраў. І то нашых сёстраў бачыла, сёстраў бесхабітовых, яны таксама такую важную ролю у тыя часы яшчэ 90-е адыгралі там на нашай зямлі беларускай і Гродзеншчыне таксама вучылі бесхабітовыя сёстры. Я так трошки нават мне хацелася так паглядзець на бесхабітовых, дзесьці была ў новым месцы над Піліцыем, там была таксама з Геранён. Ёсць такая сястра Жанна, яна у кляштары бесхабітовым. Я таксама там была паглядзець трошкі. Ну і вось. Тады вось так падумала, вось, можа Бог праўда мне паказвае, як гэта не тваё, то што тваё. Паказаў мне, што вось там. А што ў сёстрах ажно так захапляла? Нашыя сёстры мне захапілі такой радасцю,
такой ахвярностью и такой теплынёй. Яны былі заўсёды, вот тут прыбеглі, тут заўсёды былі такія вельмі адкрытыя і цёплыя. Напрыклад, калі у той дзень, калі я паехала ў кляштар, то мае сёстры, которые працавалі ў Геранёнах, моя мама перажывала вельмі, тата так цішэй, мама мацней. Плакала. То две сястры асталіся ў маім пакоі гэту ноч начаваць, каб ім не было сумна. Ну вось это нашыя сёстры. Ну, бацькі ад вас чакалі чагосьці простага чалавечага? Чакалі. Доўга чакалі. Мама 8 гадоў чакала. У кожным пісьме мама казала, ну, вяртайся. А можа, вяртайся. А вы думалі пра вяртанне? Хоць раз у жыцці узнікалі такія думкі? Ні разу не думалі? Ні разу. Я пражыла такое шчаслівае манаскае жыццё, што вось калі размаўляю з маладымі сёстрамі, то ім гэта не верыцца. Чым яно напоўнена? І яно напомніна, вось так як ляжу на мае 25 гадоў, там было шмат радасці. Там было шмат крыжоў. Але вось усё было напоўнена такой Божай ласкай, што вось яно так праходзіла. Але конкретно гэта ўжо пра конкретныя якісь прыклады служэння. Катэхеза. Што я раблю, ну то тут заўсёды так працавала, вучыла дзетак, як у Беларусі зараз робяць усё пры касцёле, закрыстя, якія-то там адведванне старэйшых людзей. Цяпер яшчэ дэкарацыі ў касцёле, кветкі ў касцёле. Ну, такое звычайная праца сёстраў быць побач. Бо слова быць сястрой, ну, это, ведаеце, это вось быць сястрой. Трэба канкрэтызаваць неяк, канешне. Вось, поэтому цяпер яшчэ дашло мне так, ну, мне так, такая праца ў канцелярыі парафіяльнай у Нямецчыне, і гэта праца, ну, там ўсё па-нямецку, усе паперкі трэба, але то досыць скора я перавяла і дайшла да гэтага. Ну, вось, мне здаецца, быць для другога чалавека такім знакам, паказаць, куды напрамак, дзе напрамак, і быць сястрой, вот просто быць. Вы спрактыкаваны ў гэтым служэнні, мяркуючы па тым чалавеке, который сядзіць побач з вами. Быць сястрой. Вы нарадзіліся і сталі адразу практычна сястрой. Я пагляджу вось зараз ваш бок. Утру слязу, якую з мяне выціснула ваша сестра. Ксёндз Владимир, а вы хоць хацелі крановщиком якім быць? Я не ведаю. Там далей. Мне было зусім інакш, бо я ўжо з дзяцінства дзесьці там вот думаў, былі такія думкі вось пра святарства. Больш пра святарства, чым пра манаскае жыццё. У вас ні ў каго нармальных думак не было простых людскіх чалавечых? Ну што это такое? Былі, канешне, былі. Канешне, былі, але я пра тое, што ў дзяцінстве ўжо былі ў мяне думкі, бо ў люды не было пра манаскае жыццё, у мяне былі пра святарства. Сестра Людмила, я только удакладню, узрост, калі першы раз гэта думка ўзнікла? У 20 гадоў. Я ў 22 гады пайшла. 20 гадоў. Бойцеся 20 гадоў, могуць розныя думкі прыйсці. У вас это сталася з дзяцінства? Мне гэта было 8-9 год, это перыяд прыняцця першай святой камуніі. Чым гэта першая святая камунія так вас уразіла? Пан Бог мне даў ласку якуюсь такую вот звязаную з свяцейшым сакраментам, такой веры, глыбокай веры ў тое, што ён там ёсць, што Езус воскресны там ёсць, на свяцейшым сакрамент. Так, вось тады, калі была падрыхтоўка і прыняцце. Можа, таксама прыклад святароў і сясцёр, которые нам не проста расказвалі нейкую інфармацыю, яны гэтым жылі. Што ім шой, вось этой катэхезай, самі святой камуніі, да? То есть это было нешта натуральна. Там нават не магло ўзнікнуць у мяне якогось сумніву, што можа гэта неправда, што мне гавораць, так? І таму вось прыняцце святой камуніі было такім вялікім таким усведомленнем. Я разумеў, каго я прымаю. І потым памятаю такі іншы момант, я часамі распавядаю на казанні, я ўжо быў міністрантам і трымаў патэну.
Гэта было вось зараз, як то пасля першай камуніі. І я памятаю, як вось гэты момант, калі першы раз атрымаў патэну і упала крышынка на свяцейшага сакрамента. Я памятаю пачуцці гэтыя. Гэта было нешта незвычайнае, разумеў, што я трымаю тут пана Езуса. І гэта вось было такое, ну, я памятаю гэты момант да сённяшняга дня. І гэта там дзесьці адбываліся тыя першыя мае сустрэчы з Богом, з жывым Богом. І потым зразумела, ў школе было па-рознаму. Там як бы ў школе дзесьці там гэта чи не хацелася, можа, думаць нават про тое, што... Але эта думка дзесьці ў сэрцы жыла. А ўжо так больш сур'ёзна, гэта быў 10-11 клас. 10-11 клас я пайшоў летам у пілігрымку з Варшавы ў Чэнстахову. Разам пайшлі, так. І гэта была такая моя, вось там на гэтай пілігрымцы я першы раз размаўляў пра гэтыя думкі, которые ў мяне дзесьці жылі, са святаром, вось падзяліўся тады хіба з Людай таксама, здаецца, в гэтым часе. І потым быў год малітвы. Вось я скажу, эту пілігрымку так перажыў там свае інтэнцыі, меў нават не толькі з пакліканнем звязанае, але потым быў год такой малітвы, бо тады святар, з которым паразмаўляў там, і ён мне сказаў таксама, што трэба так, неважна, куды ты пойдзеш, у якую кангрэгацыю ці в якую семінарыю, это на другім плане, але важна, каб ты ведаў, што ты адчуваў, што Бог цябе сапраўды кліча. І это быў год малітвы, каб я не памыліўся ў сваім выбары. І кожны дзень вечарам, гэта была вечаровая малітва, я маліўся в этой інтэнцыі, каб я прыняў правільнае рашэнне. І потым, калі я прынимаў рашэнне ўжо вясной, вось канчуючы 11 клас, мне было такі супакой у сэрцы, што гэта не проста выбар, это выбар закаранёны ў малітве. Вось. Але таксама, калі пілігрымку згадалі, то яшчэ важную роль адыгралі ў жыцці пілігрымкі тут у Тракелі. Гэта наш санктуарый нашай дыяцэзіі, і гэта таксама дзяцінства, пілігрымкі. Нездарма мы цяпер замаліліся з Андрэем, вось, як бы дзесьці захацелі, ўжо вядзём 4 гады мінскую пілігрымку, бо мы выраслі на пілігрымках. Гэта таксама наш... Мы ішлі ў пілігрымку, мы прымалі пілігрымаў. Так, дома вось прынималі пілігрымаў сапраўды да самі ночы. Таму гэта пілігрымка, это штосьці такое вельмі інтэгральна звязанае з жыццём, як бы, да? Там, у нашым выпадку это Тракелі, гэта Лагішын, потым ўжо тут служачы ў Мінску прыйшоў Буцлаў, але яшчэ раней была Чэнстахова, Варшава, Чэнстахова 9 дзён, таму вось так. Ну і потым, вяртаючыся да гісторыі, то вось 11 клас, это была та малітва, але таксама быў такі момант важны, бо дзесьці вясной, яшчэ перад тым, як я пайшоў там да пробашча паразмаўляць, там бацькам сказаў пра гэта, то была такая гісторыя ў школе. Памятаю, мы гулялі ў баскетбол, спортзал, баскетбол, мы там баскетбол, альбо там стрытбол, было так модна. Мы гулялі, вельмі любілі, гэты секцыі розныя там па баскетболу. І мяне тут прыбег хтосьці, што цябе, Володя, цябе дырэктар кліча. Думаю, оп, здаецца, нічога дрэннага не рабіў, але вось так. І сапраўды дырэктара мяне паклікала. Ну добра, ну то я пайшоў, так не ведаў, што яна будзе хацець. А дырэктар кажа, што слухай, тут як бы такая сітуацыя, можаш, патрабуем, шукаем чалавека, хто б хацеў бы паступіць на там фізіку, матэматыку вывучаць. Гэта, ну, цэлевое направленне. Скажем так, кажа 99%, што ты там паступіш, што ўсё будзе добра, так, ты ўжо перспектывы мне так трошкі намалявалі, в тым сэнсе, што закончыш вось універсітэт, прыйдзеш трошкі папрацуеш, станеш дырэктарам школы ў нас, ўсё так вось добра гучыць. Вельмі добра, ўсё класна, так. А я разумею, як бы на мне кажа, я разумею, што гэта што не маё. Ну але, як я кажу, ну а сколькі у мяне ёсць, каб падумаць, з бацькамі параіцца, мне кажуць, да заўтрашняй раніцы. Мне далі аж столькі часу. Ну я, конечно ж, прыйшоў, я маме статна расказаў пра гэта, што вось такая прапанова, што і так далей. Мама, конечно, казала, падумай, можа так, але далі мне такую магчымасць выбару. І я прыйшоў назаўтра раніцай да кабінет дырэктара і кажу, што не. Здзіўленне было ў вачах, бо так як бы ад такога адмовіцца, усе перажываюць, ці паступіш, ці не. Я кажу, што не, кажу, што ў мяне іншыя як бы планы. І тады яшчэ, здаецца, не сказаў пра гэта дырэктару, бо яшчэ нават блізкія не ведалі тады пра гэта, пра мае думкі пра святарства. Але вось такі момант быў, як бы такога, я думаю, я цяпер з перспектывы гледзячы, што гэта быў такі момант, таксама Бог рыхтаваў. Ён ўжо дазваляў выбіраць заранёў, я ўжо так паціху выбіраць, як бы вось гэты шлях ісці. Ну а потым ужо гэта была вясна, памятаю, як пасля адной з катэхез ксяндзу Рычарду я сказаў перад гэтым маме, вось што збіраюся да пробашча ісці, такі вось это першая размова ўжо і потым ужо павяло да канкрэтыкі, которая ўжо пасля экзаменаў паехаў на уступныя размовы у Познань. Таксама яшчэ была цікавая сітуацыя на граніцы, бо я ўжо тады працавала ў суботніках як сястра, моя першая парафія.
І Володя, як їхав на розмову Я jeszcze у był семінарію, niepełnohodowym wtedy, że mnie było 18 lat. так, трэба бацькі дазвол, каб зрабілі там у паспартным стале. Ну і паехаў тата, і тата там падпісаўся, а подпісы мамы не было, бо тата забыўся, To było doма, аддаўшы, jak mama каб мама podpisała się. падпісалася ў хаце. Ну і прыехалі, ніхто гэтага не заўважыў, прыехалі мы на граніцу, і аказалася, што не можа перакрочыць граніцу. Bo nie ma Бо нема podpisu mamy. подпісы мамы. Ну то я ўжо кажу, што тут старэйшая сястра. І вярнуліся мы у семінарыю, каб пазваніць да бацькоў, каб яшчэ ўзяць дазвол мамы. І я кажу Володю, говорю, слухай, глянь. Бо я сама вучылася, можа, фармацыю мела у Польшчы, у Познані. І разумела, што это далёка, гэта сумуеш па родных, гэта ж я шчаслівая мела шчаслівую фармацыю, шчаслівую такую моладасць законную, манаскую, ну, але разумела, што так далёка. Ну і такое выпрабаванне было. Я говорю, ну, бачыш, это, можа, знак, у семінарыю вярнуліся сюды гродзенскую. Ён кажа, вельмі добра, паглядзім, о, семінарыю. Ну і так ён, вось памятаю Володю, што быў вельмі здецыдаваны, ведаў, куды ён хоча ісці. І калі ўжо там дазваніліся бацькам і ехалі насупраць бацькі в гэту сторону, мы ў гэту, каб вось гэта там перадаць. Ну і мама, як цяпер бачу, мама адкрывае дзверы, ему видишь, сынок, вось это, можа, знак, што ты вярнуўся. Паехалі да хаты, там тата чакае, а Володька, мама, маеш пасведчанне там тое? Маю, то давай. I pojechali nazad. No tak jakoś wtedy właśnie. No, Nie, no, to było naturalne. Z cieplunią, z uśmiechem, to było naturalne, tak. No i wtedy my перекroczyli granicę i potem już после rozmowy czekał решение, czy ja przyjęty, czy nie, no i przyszło pismo przez kilka tygodni, że ja przyjęty, że mnie czekają u żniwni, u nawicjacie i wtedy już byli zbory i już ksiądz Ричард mnie. У сястры Людмілы 25 шчаслівых год і ніводнага ўвогуле сумневу. А у вас што? Мне 20 гадоў, як я выйшаў з дому, вось, бо я пасля школы адразу маю 17 гадоў. Вельмі такі яшчэ, нават можна сказаць, сам сабе цяпер здзіўляюся, што тады 17 год маючы так выехаў в іншую краіну, такое пэўна невядомае, але гэта была вось такое Божая ласка. І сумнівы ў семінарыі, можа, не былі сумнівы, ці ў навіцыяце, ці ў семінарыі, якія-то, можа, пытанні ўзнікалі, так, ці аднак якісь розныя сітуацыі. Памятаю, быў момант, калі закахаўся, звычайна. Это же прекрасно. Вось, але гэта таксама было, бо хацелася быць такім у гэтым усім, я памятаю, што такія адчуванні, што у мяне такія былі думкі, ці я шчырым у гэтым, калі я перажываю закаханне, а я знаходжуся ў семінарыі. Але пан Бог у свой спосаб праз слова Божа паказаў, вось, што гэта нармальна, што трэба выбраць, вось, і ўсё. І цяпер вельмі добра, што тады вось такі спосаб прыгожа гэта перажыў. Прыгожа перажыў? Каханне гэта балюча. Так. Але можна і перажыць прыгожа. Гэта не мяшае перажыць прыгожа. Я не ведаю, што сказаць. Не за кожным закаханнем трэба ісці. Так як у жыцці сужэнскім. Колькі разоў сужэнцы могуць закахацца ў іншых асобах, але это не значыць, што трэба пайсці за гэтым закаханнем, трэба быць верным свайму сужанку. Скажыце яшчэ, калі ласка, пра моманты ў жыцці, калі было так цяжка, што не вздохнуць, а прысутнасць Бога падтрымала. Ну, бо нам трэба доказы, нам трэба нешта людзям казаць. Мы што тут паселі, дзеля чаго? Мы тут дзеля таго, каб людзі разумелі, што Бог ёсць, ён добры, ён не пакіне. Але ці было аж так цяжка, каб аж не вздохнуць, то не ведаю, мяне хіба яшчэ ўсё наперадзе. Дасведчана зараз. Так. Так цяжка. Гэта было аж так цяжка. Адзін раз, калі вось я адсюль з гэтай каплічкі ехала на велапільгрымку у Буцлаў. Учора прыехаўшы з Нямецчыны, а сёння села на ровар. У 4 раніцы ці ў 5 была імша. Была такая, так. І я не ведала, што я ў першы дзень еду 90 кілометраў. 90. Каб ведала, то не паехала б, а так паехала. І я прыняла гэта ў інтэнцыі пакліканняў да нашай супольнасці.
там было вельмі цяжка даехаць. І вось я разумела, што ўсё, што мяне яшчэ можа сустрэць у жыцці, я магу пераадолець з Богам. Я праводзіла такія духоўныя, вось гэты першы дзень духоўныя размовы з Богам. Я ўжо там і жыццём развітвалася, і ўжо там абяцанняў мела вельмі шмат, якія цяпер яшчэ трэба выконваць, бо абяцала вельмі шмат. Вот за кажды кіламетр прасіла Бога, каб дапамог. Я ўжо і да мамы малілася, як прыязджала які там цментаж, то прасіла мама, там прашу цябе дапамажы, дапамажы. Вось і калі маеш такі фізычна, калі фізычна вельмі цяжка, то разумееш, і вось такія думкі мела, што памятай, калі ў цябе будзе цяжка ў жыцці, то можна яшчэ больш можаш вытрымаць. Бо гэта няма так, што вось, што гэта вось мяжа. Толькі прасіў Бога, Бог дасць ласку, і за кажды кіламетр, за кожны цяжкі момант, калі ён ёсць, то прасіў Бога толькі вось на наступны крок. И доверься, и доверься. И доверься. То есть не проси шмат, а проси только маленькое на наступный крок? Ага. Бо później кожны дзень прынясе штосьці новае, а Божая ласка так выпаўніць твоё жыццё, што не трэба, можа ўжо так на больш не трэба прасіць, вось гэта хопіць табе, а там уже будзе з горкі. Важное питание про день, после которого нельзя вернуться назад. У нашым манаскім жыцці? Так. Ну, гэта дзень манаскіх шлюбаў, вечных такіх. Вечных шлюбаў. Да кожнага звярнуся з гэтым пытаннем пра гэты дзень, якім ён быў і як яго перажылі. Мой дзень быў цудоўны. Вось, калі так параўноўваць мае першыя шлюбы часовыя, то было столькі такой трывожнасці, такого самапачуцця у мяне было такое, гэта не было неўпэўненасць, гэта было какое-то перажыванне такое нервовае трошкі. А калі ўспамінаю дзень маіх вечных шлюбаў, вось калі я разумела, што гэта вось кольцо ўжо закладваецца на руку, ну гэта было такі цёплы дзень, дзе разумею, што вось я так з радасцю гаварыла сваё, да, там не было ніякіх сумніваў, там было вось такое шчасце, не? Вось это, ну вось я таму часта маю такое, што як малюся, і вось так перажываю, вот, і калі вось прыходзіць такі момант такой адарацыі, калі я вот так разумею, што я, ну вось, там блізка, вось адчуваю, што Езус тут блізка, то мне так заўсёды хочацца так зрабіць. І часта раблю. І вось, ну, вечныя абеды, гэта было такое шчасце. Аж мне самой вот цяпер узрушваюся, бо это было такое. Вспамінаючы гэтую урачыстасць, мне ўзгадваецца тое, што было перад самой урачыстасцю. Гэта былі рэкалекцыі, нашыя 6 дзён перад вечнымі шлюбамі. Яны адбываліся ў Владыславова, это на беразе Балтійскага мора. І я памятаю, што быў у мяне такі дзень, калі я ўжо сваё так назаўсёды Богу сказаў тады падчас рэкалекцыі. І гэта было нават не на адарацыі дзесьці там, толькі это было вось, калі я ішоў адзін, самотна тады, берагам вось гэтага мора. І я разумеў, гэта была пятніца, а ў нядзелю у нас былі вечныя шлюбы, в суботу мы вярталіся на семінарыю, і я разумеў, што тады вось гэта ў маім сэрцы даканалася, гэта было, а потым ужо было гэта публічнае, скажем, трэба было завершыць. Але яшчэ была вельмі такая цікавая ноч. Мы вярнуліся ў семінарыю, і ноч суботы на нядзелю. Я не спадзяваўся, што так будзе, але гэта была такая ноч змагання. Вельмі шмат розных думак, якогось такого перажывання, якіхсьці пачуццяў розных, такіх вось мешаных. Я вось, ну, да сённяшняга называю, такая ноч змагання была. Я не памятаю, чи я заснуў, ці не, ўжо так дакладна, але вось... Але на раніцы таксама зразумеў, што гэта была ноч змагання толькі ў мяне. Бо нас было... шлюбы складвала...
не памятаю, можа 6 ці 7 чалавек, але раніцай аказалася, што аднаго з нашых курсовых сабратоў устрымалі вось раніцай перад шлюбамі. Адна справа выйшла, которая была незразумелая якаясьці там, і яго ўстрымалі папросту, да, у дзень перад вечнымі шлюбамі. Я зразумеў, што гэта быў такі зноў жа такі трошкі для нас было такое ускалышэнне гэта, але і поэтому з одного боку была радасць, з другого боку вось такая незразумеласць, чаму, што як вось было, але так было, і гэта трэба было таксама перажыць разам. Мне вось здаецца, што у Владимира было так, былі вечныя шлюбы, позже былі деканат, д'якана, і потым пасвячэнні святарскія. І вось маё такое пачуцце як сястры, што вось вечныя шлюбы для Володі былі важнейшыя, як там наступнае. Гэта было на ўсё жыццё. Нават цяпер, часамі як размаўляем, то ён вось так Володя зазначае, што вечных шлюбаў, у мяне там гадавіна вечных шлюбаў. Я так нават сабе так унутране зразумела, запісала, што гэта для мяне як-то там гадавіна вечных шлюбаў. Я ўжо прыйшла ў кляштар, то ўжо ведала, што ў мяне ўжо гадавіны пачынаюцца. Мне ўжо было, як я ўжо прыйшла, як я зайшла ў каплічку ў 3 ночы, як прыехала, паглядзела на нашу прыгожую каплічку, і Езус сказаў, що я тут надоўга. А да гэтага часу, як ехала, вось сумніваў было, як там у цягніку ехала, такі бо ніхто мяне там не бачыў у кляштары нават. У мяне было так даволі проста ўсё, так як трэба. На год мы складаем першыя шлюбы, то на год, потым аднаўляем там на год, потым на 3 гады аднаўляем. Я так ішоў вось гэтым рытмам. Таму я ведаў, нас так вучылі таксама, што складаючы першыя, то складаем калі ўсё на ўсё жыццё ўжо, але зразумела, што касцёл мудры, касцёл добрая, мудрая маці, которая кажа вось этой фармацыі складзі на год, потым на 3 гады ў нашым выпадку, і тады толькі ўжо прыме канчатковае рашэнне, каб гэта было такое вось перажытае, узважанае, прамоленае, сапраўды рашэнне ўжо на ўсё жыццё. І для мяне гэта было рашэнне на ўсё жыццё, да сих пор ёсць, дзякуй Богу, і дай Божа, каб так было до канца. Не цікава, вось вы былі дзеці, раслі разам, глядзелі адзін на аднаго, а цяпер вы глядзіце адзін на аднаго новымі вачыма. Вачыма такіх незвычайных асобаў, у кожнага з якіх сваё служэнне і прысвячэнне сябе Богу. Як вы адзін аднаго бачыце цяпер? Хто вы адзін аднаму? Незвычайна, з другого боку звычайнае, так? Бо мы так, прынамсі, распавядаем, гэта ўсё было вельмі натуральна, звычайнае, і я на люду паступова гэта было, не змянілася як-то якісьці момант, толькі я ездзіў на першыя шлюбы, я паехаў у кляштар, потым прыехаў на які отпуск. Як яна змянілася за гэтыя часы? Не памятаю, уже не ведаю. Такая ж самая? Не, цяпер-то у нас уже іншыя адносіны, я вырас таксама. Я вырас, бо цяпер у нас такія добрыя сяброўскія даверлівыя адносіны, бо я тады быў маленькім хлопчыкам, а сёння ўжо я мужчына, Люда вось таксама, і мы ўжо на іншы ўзровень перайшлі праз гэты час. Як іх можна акрэсліць, гэтыя адносіны? Чым яны напоўнены? Глыбінёй. Даверам таксама. Такім даверам і глыбінёй, што мы вось можам сесці і размаўляць на і духоўныя тэмы, і звычайныя тэмы, і нават вось прыйсці запытацца рады якой-то. Я так ганаруся, што мне такі малодшы брат, што я магу прыйсці і запытацца ўжо не я, толькі аўтарытэт, толькі вось прыйду і пытаюся, слухай, вось так і так планую, так вось распазнала сваё служэнне, вось як і гэта не мяшае ў тым, што мы далёка дзесьці так фізічна так на даны момант, бо мы год папрацавалі адначасова на Беларусі, Люда ў Ваверцы тады была, я тут ужо ў Мінску распачаў служэнне, а потым ужо вось гэтыя 10 год Нямецчына, Беларусь, але так як-то удавалася некалькі раз за год бачыцца, спаткацца так ужывую ўжо. І я, канешне, павінна яшчэ спрасіць пра братэрства і сястрынства, якое вы здабылі ў сваіх ордэнах. Калі параўнаць вось тое здабытае братэрства і сястрынства з тым нармальна натуральным па нараджэнню, у чым адрозненне?
Я меў якби такое шчасце зноў жа Божую ласку, што я заўсёды як-то на сваёй дарозе сустракаў добрых такіх вось святароў чи сясцёр, ну, пра святарства, пра братэрства, цяпер то святароў. Ад пачатку дзяцінства тое, што ўжо ўзгадваў. Потым таксама ўжо ў семінары, ў святарстве, мой першы пробашч. Потым тут цяпер у Мінску вось наша супольнасць, которую мы ствараем тут сензом Олегам, сензом Андрэем. Гэта нешта вельмі такое, ну, класнае. Там дзе ёсць шмат свабоды, даверу і такога, і па гэтаму там магчыма братэрства. Вось, і гэта, здаецца, можа іншае, чым такое кроўнае, але яно вельмі класнае, такое своеасаблівае. Мне здаецца, гэта трошкі іншае. Іншы ўзровень, іншая сувязь, але вось я б гэта сказала так: дасі сэрца, атрымаеш сэрца. І вось у нас наш ojciec-założyciel заўсёды так, не заўсёды, але вось ёсць такі цытат, што ён казаў: сэрца за сэрца, любоў за любоў, ахвяра за ахвяру. І вось гэта наша супольнасць. Там няма там лёгка і толькі любоў, толькі вось сэрца за сэрца, любоў за любоў, ахвяра за ахвяру. І вось так ідём. Сваркі паміж сёстрамі і братамі у супольнасці, яны здараюцца, я ведаю. Як пераадолець і як аднавіць стасункі? Я, можа, такіх сварак не перажыла, каб вось сварыцца. Я не перажыла. Окей, назовем гэта непаразуменне. А непаразуменне ёсць. Ну, ёсць дыялог. Усе непаразуменні ідуць ад таго, што не размаўляю. А як сядзем, паразмаўляем, вось, выяснім усё. Па-мужскі? Ну, хто мацнейшы голас мае па-мужскі, хто мае слабейшы сэрцам. Трэба размаўляць, інакш канфлікт не развяжацца. Пасля канфлікту ці магчыма адрадзіцца і наноў адзін аднаго палюбіць яшчэ больш? Ну, пытаюся, у нас які выпадак, а раптам вы ведаеце. Ну, думаю, што так, хоць я з свайго досведу, у мяне не было якіхось такіх моцных канфліктаў, зноў жа, да? З сензом Олегам мы стваралі супольнасць такую маленькую вельмі праз 8 год. Ну, то так, былі розныя меркаванні часамі, але мы стараліся размаўляць папросту перад тым, як штосьці папярэдзіць пэўна, якія, можа, там, скажам, усё, як бы, агаварвалася, да? То есть мы какие-то планы, мы штосьці, мы шмат размаўлялі, шмат ўсё вырашалі, і потым тады як бы гэта унікалася таго, ну, канфлікту. А таксама з другога боку, хтосьці за штосьці адказан, то кожны робіць сваё, тое, што не супольна, ну і тады як бы не перашкаджаем адзін аднаму, толькі наадварот дзесьці падтрымліваем чы штосьці. Гэта ўдалося нам збудаваць, гэта вельмі такой каштоўны цэнны дар. Таму часамі хтосьці кажа, што вось там знешне, як бы там вось выглядалі так па-братэрску і так далей, ну як бы я б не сказаў, што гэта было ўнутрана як-то інакш. Я, ксёндз Владзімір, ведаю, што мы тут сядзім, што амаль што апошні раз, ну, на гэтым узгорачку, так? Прынамсі ў гэтым годзе. Ці ў бліжэйшым часе. Прынамсі ў гэтым годзе, што вашу гэту цудоўную братэрскую групу, якая апекавалася гэтай капліцай, яе так неяк расфарміравалі. І расстанне набліжаецца, так? Так. Што вы адчуваеце ў гэты момант? На сённяшні дзень я ўжо перажыў трошкі пачуцці эмоцыі. Ну, яны, конечно, будуць яшчэ, бо мы сустракаемся з парафіянамі, і яны таксама перажываюць гэты час, бо прыйшло такі раптоўная змена, даволі раптоўная, звязаная з тым, што у нас, ну, мяне, скажам, нашы вышэйшыя настаяцелі прызначылі на магістра навіцыяту, буду апекавацца тымі, хто прыходзіць да нас. Вось мы згадвалі свой навіцыят, буду апекавацца тымі, хто прыходзіць у навіцыят і уводзіць іх у манаскае жыццё. Це зусім новая старонка для мяне, таксама жыцця і такога манаскага жыцця і абавязкаў маіх. Ну, а тут, ну, адчуваецца, напэўна, ёсць такі боль таксама, ну, бо гэта 11 год, мы разам узрасталі, стваралі, штосьці будавалі і так далей. Але ёсць таксама супакой. Ёсць таксама супакой, што, аднак, гэта, ну, што гэта в гэтым ёсць таксама Божая рука, Божы палец. Што нешта нараджаецца новае. Сястра, вы таксама мянялі супольнасці? Мяняла супольнасць і цяпер мяняю. Я з'язджаю з Нямецчыны. Хладнакровна?
Nie, no, z Ljubowi zjeżdżają u nasz klasztor i idą w taki dom malitwy, kap no, bliżejszy год посидеть у stóp Jezusa. Послухать, наполниться, заглибиться. Это taki nasz dom, takiej kontemplacji troszkę. U naszym klasztorze my mamy taki kierunek, taką galinkę, no, takiej ciszyny i kontemplacji. I właśnie, no właśnie, tak rozpoznała, tak Попросила na modlitwie poprosiła, kiedy mogę, i w tym godzie mnie dozwolili właśnie posiedzieć, wybrać tą najlepszą częstkę i posiedzieć u stóp Jezusa. Маю надію, що це буде таке, ну, заглиблюще. Щоб працювати віддано, тут треба мати там повно, у серці, у душі Бога, щоб давати Бога. Ось цей час так хочу з Єзусом пережити у тишині, у глибині. І маю надію, що з Божої ласки це витримає. У меня было пытание про такую постоянную формацию тебе как особо духовной, бо часто бывает такое, что там навучание скончилось, пошел працаваць и ну неяк все повалило, там будоўля, там организационно-правовые пытания и так далее, а потом раптом оказалось, что ну молились там, мы конечно молились, но просто отговорывали это литры слова, а тут ничего. Вось як гэта падтрымліваць у сабе? Гэтую гарачыню. Патрэба дысцыпліны, але гэта не заўсёды лёгка. Я ведаю это таксама на сваім вопыце. Гэтыя гады тут служэнні таксама ўвогуле майго святарства былі вельмі актыўныя. Нават ковід у гэтым не перашкодзіў нам. Ну, можа, затрымаў трошкі пэўныя акцыі, але дазволіў таксама паглядзець і увайсці па-новаму. Але таксама адкрыліся новыя магчымасці. І таму сапраўды гэта было вельмі важна, не заўсёды гэта атрымлівалася. Але як то таксама вось я стараўся таксама дзесьці пра гэта задбаць, і вось на мінулым годзе таксама ў такой духу такой фармацыі пастаяннай з дазволу настаяцеляў і тут таксама паразуменні з нашай супольнасцю як бы пачаў такую фармацыю ў школе выхавацеляў у Кракаве. І там ездзіў вось 6 такіх спатканняў, 6 тыдняў такой вось на працягу года. І там інтэлектуальна, духоўная фармацыя, і такая таксама праца ў групах. Таму вельмі важны каштоўны час для мяне быў гэта, яшчэ год перада мной чакае. Вось. І думаю, што гэты год таксама папярэдні шмат даў. Цяпер ужо гледзячы з перспектывы для таго, каб я змог якім супакоем распачаць тое новае служэнне, которое мне будзе даверана. Ужо даверана, як бы, але которое распачну. Вось. Таму сапраўды, бо я перажываў такія моманты, што такого трошки, може, кризису, що не було з чого дати. Я відчував, що десь закінчується. Люди так само, наші парафіяні, ці різні парафіяльні групи, вони якби так, ну, шмат потребують так само від нас. І це класно, це здорово, це мотивує до нас якби такого розвиття, зростання, але насправді, каб давати, то треба мати. Ну, до речі, ваша парафія, вона славиться тим, яка вона такая згартаваная, актыўная, што з хрыстусоўцах гэта значыць штосьці крутое. З чым гэта звязана? З тым, што тут просто па раёне такія людзі выпадкова расселіліся, ці ўсё ж такі ваша праца? Я думаю, тут это, ну, якби так... Всех активистов костюме тут поставили, да, на Матусевича? Не, якби я думаю, що наша парафія так, ми вельми любимо нашу парафію, але я так само, ну, якби так не порівнював би, так, що там лепше, ці не лепше, чи щось таке, да, тобі це таки може грозити такою гординей, да, а тоді це, ну, це вже буде... Кружечку ми там, зли буде своє там робити. 30 секунд ми присвятили этому. Этому всім, так, тому можна. Я вельми полюбив і люблю далі нашу парафію, буду любити, поэтому це... І адсюль так само нараджалася вось гэтае служэнне, розныя ініцыятывы наши супольныя. І таксама тое, што ўдалося стварыць і паміж намі святарамі, потым таксама сёстры дайшлі да служэння, але вельмі шмат заангажаваных светскіх людзей. Гэта вельмі класна. І што ўдалося вось стварыць, то гэта нават цяпер, калі я буду адыходзіць, зразумела, што зменіцца штосьці. Але тыя служэнні, которые вось вядуць адказнасці, которые вядуць, ну, вось нашыя супрацоўнікі, аніматары розныя, ну, то яно будзе працягвацца, гэта здорава. Сестра, ведаю, што вельмі важна, каб сёстры не перавяліся на белым свеце.
Дзеля гэтага нам трэба дзяўчат запрашаць, звярнуць увагу на гэтае служэнне і можа выбраць менавіта яго, а не вось гэта вот усё там, што в дамах там адбываецца. У вас ёсць зараз магчымасць штосьці такое сказаць дзяўчатам, якія пра гэта думаюць, можа, дзесьці ў глыбіні душы, і нават гатовы зрабіць гэты крок, але штосьці іх не пускае. Чаму варта звярнуць увагу на такі лад жыцця, на гэтае служэнне? Я не люблю так заахвочваць. Для мяне важна, што мне трэба жыць так, каб другія, гледзячы на маё жыццё, на маё служэнне, на маю веру, на маю малітву, запыталіся альбо падумалі, што я таксама хачу так. Бо мяне ніхто не намаўляў, ніхто не запрашаў. Толькі я глядзела на служэнне маіх сёстраў і агульна сёстраў і захацела. Там не было шмат слова «прыйдзі да нас» ці не да нас, толькі там было такое адданае, радаснае служэнне. І яшчэ вось думаю, што серы хабіт таксама зрабіў сваё, бо мне здавалася, што калі я іду ў кляштар з любові, то не можа быць чорнага, бо гэта сумны колер. І як бачыла нашых у серых і ведала, што яны зімой і летам адным цветам, то я ўжо ведала, альбо сёстры без хабіту, альбо вось такія радасныя, калі ты ідзеш з любові. І памятайце, дарагія дзяўчаты, з любові трэба ісці ў кляштар. Кожнае пакліканне да Езуса. Кожнае пакліканне павінна вынікаць і дзесьці рэалізавацца ў любові, бо тое, што вы кажаце, Евгенія, там, што адбываецца ў дамах, гэта сапраўды, але нашае пакліканне, калі мы, скажам, адказваемся ад сям'і свядома, выбіраючы гэтае пакліканне, то яно менавіта для таго, каб служыць тым, хто ў дамах. Я калі думаю пра тых, хто ў дамах, я адразу уяўляю сябе. Так, дома мы на адзін на аднаго аралі, надубасілі дзяцей за тое, што они себе не слухались, а потым мы прыстойна выйшлі ў людзі несці людзям радасць. Я павінна спытаць, ці ў вас так бывае? Ты нёс людзям радасці, быў добры, мілы і сардэчны і клапаціўся пра ўсіх, а потым дома, прынамсі, громко плакал в подушку. Бывало і такое. Дякую Богу. Бывало и такое. Они нормальные. Они нормальные, живые люди. Бо я, знаешь, сижу тут и нават не ведаю, думаю, так, про любимое блюдо пытать не буду, бо бессенсовно, напевно, манная небесная яны харчуюцца неяк. Про спортовые гульні не буду пытать, бо это... Баскетбол. Был в дзяцінстве. Я разумею, парашютны спорт. Капнула и отрымала. Парашютны... Вы колькі разоў? З вышкі хіба з 50, а з верталёту раз. І скончылася любоў да спорту. Понятно. Страшно было б. Я не разумею, як вы маглі ўвогуле такое себе ў галаву ўзяць, што можна это зрабіць. Бацькі тоже не разумелі. Это было да кляштара, спадзяюся, да? Ага. Спорт увогуле важную роль адыграў, таксама мы любілі гуляць, то, што спагалі ў дзяцінстве, цяпер таксама ёсць з моладдзю. Так, тут яшчэ, вядома, шмат пра што можна гаварыць, горы, напрыклад, гэта вельмі такая. Я памятаю, я вашего брата пыталася пра тое, што он любіць больш там, горы. Памятаю тую праграму. І пыталася у яго, што будзе, калі расфарміруюць вашу гэту шайку-лейку хрыстусоўскую. Памятаю адказ. Вось мы і дажыліся да гэтага часу. Так, але з верай вера дазваляе зрабіць крок наперад. Я калісьці пачуў такія словы, і вось гэта той момант, калі трэба з верай папросту і з даверам гэта перажыць, бо зразумела, нас дзесьці па-людску, можна сказаць, нават трохи эгоістычна, як бы хочацца, каб было так, як мы хочам. І гэта так, гэта сведчыць таксама тое, што дзесьці вось перажываецца ў сэрцы і з майго боку, і думаю, з іншых гэта сведчыць пра тое, што збудаваліся файныя добрыя такія адносіны. Бо гэты боль, вось, ён пра гэта сведчыць. Так, спадзяюся, але я кажу, это такі вось боль, который нараджае нешта новае. Я думаю, таксама вось у такім шырэйшым кантэксце і таксама ў дзесьці ў якіхось адносінах. Таму, дай Божа, каб так было. Светлы боль. А што бы вы адзін аднаму пажадалі, вось так, гледзячы адзін на аднаго, пры нас, пры ўсіх, тых, хто там зараз праз тэлевізію на вас глядзіць? Я хочу пажадаць, каб мой брат ніколі не змяняўся, каб застаўся такім, якім ёсць. Я ганаруся тым, якім ты ёсць.
Дзякую табе за тое, што ты ёсць. У ближайшей перспективе жадаю тебе люди добре, глубоко пережить наш юбилей, твой юбилей, который будет у Гераненах, который разом будем еще переживать. А у такой кончатковой, далекой перспективе, то, конечно, святость, я так просто кажу, чтобы мы были похованы у наших хабитах. Гэта так. Бо варта пражыць сваё жыццё, робячы тое, што будзе трываць больш, ніж нашае жыццё зямное. Уходите. Аж у меня есть слезы потекли. Подихам своїм, будь для нас святом, і надія, наповняй ти нас, подихам своїм, будь для нас святом, і надія. Води живой, Дух Святый приди, распали огонь, сердцем догранися, дай воды живой, Дух Святый приди, распали огонь, сердцем догранися.